Микола Арочка, наш земляк, доктор філалагічных навук, паэт, даследчык, перакладчык, крытык, член Саюза беларускіх пісьменнікаў. Творчая спадчына Міколы Арочкі – значная старонка ў гісторыі беларускай літаратуры 20-го стагоддзя. Усяяна і мастацкая, і літаратуразнаўчая з'яўляецца прыкладам сумленнага служэння пісьменніка, гуманіста, патрыёта роднай зямлі. За многія гады літаратурнай дзейнасці паэт парадаваў чытачоў цікавымі і арыгінальнымі паэтычнымі зборнікамі. Асноўныя рысы яго паэзіі – пачуццё, найвялікшая адказнасць перад часам і сабой, змаганне за сваю Беларусь, яе мову, культуру, будучыню нацыі. Акрамя зборнікаў паэзіі і драматычных паэм, высока ацэнены літаратуразнаўчыя кнігі пісьменніка-навукоўца. У музеі беларускай кнігі Солонімскай раённай бібліятэкі імя Якуба Коласа захоўваюцца кнігі з аўтографамі Міколы Арочка. Чаму гэтак вабіць барвовасць вячэрняга сонца ў блакіці, ці шум таямнічай дубровы, ці вочкі-валошкі ў жыці, ці вербы, вадзе папахі, ці восеньскі покліч птушыны, чаму ўсе і барвы, і пахі так хмеляць у краі радзіным. Ці родная свежасць слова пачую і ўвесь прасвятлюся, саткана ў адзінай аснове зямля, зямная краса Беларусі.